Прывітанне! Вы на канале Гродно 1127 і сёння мы падрыхтавалі для вас новую цікавую старонку гарадзенскай гісторыі. Прысвечаная яна будзе Элізе Ажэшцы. Але пра жыццё і дзейнасць пісьменніцы вы, напэўна, неаднаразова чулі. А калі не, то па першай спасылцы ў Google гэта можна выправіць. Мы же распавядзем вам пра гісторыю помніка, які сёння знаходзіцца на вуліцы, якая і носіць імя пісьменніцы. Пра тое, калі адкрылі помнік, дзе ён размяшчаўся першапачаткова і куды ён знік падчас Другой сусветнай вайны, мы распавядзем у новым відэа. Ставце падабайку, падпісвайцеся на наш канал і мы пачынаем. Ідэя адкрыць у Гродні помнік пісьменніцы Элізе Ажэшцы з'явілася ў гараджан адразу пасля яе смерці ў 1910 годзе. Але тагачасныя царскія ўлады не далі на гэта дазвол і да ідэі вернуліся толькі ў пачатку 1920-х гадоў. Тады пачалі збіраць грошы і аб'явілі конкурс на лепшы праект. Урачыстае адкрыццё помніка адбылося 20 кастрычніка 1929 года. Для горада гэта было вялікае свята з ганаровымі гасцямі. На адкрыццё прыйшлі тысячы гродзенцаў, палякі, беларусы, яўрэі. Прысутнічалі гродзенскі стараста, ваявода Віленскі, а таксама пісьменнікі Юліан Тувім, Антоні Фердынанд Асендоўскі і Зоф'я Налкоўская. Урачыстасці распачаліся ў фарным касцёле з імшы. Потым працэсія перамясцілася да гарадскога тэатра, бо менавіта побач з ім у парку першапачаткова размяшчаўся помнік. У самім тэатры ў гэты дзень паставілі спектакль па матывах рамана Ажэшкі над Днёманам, а позна ўвечары ў каралеўскім замку адбыўся банкет. Калі праз 10 гадоў у 1939 годзе ў Гродно ўвайшлі савецкія часткі, то камуністы перайменавалі вуліцу Ажэшкі на Ленінскую і першапачаткова хацелі прыбраць помнік польскай пісьменніцы з парка. Але бюст выратавала газета «Праўда», бо ў ёй крытычна паставіліся да змены назвы вуліцы і падкрэслілі сацыяльныя погляды пісьменніцы, звяртаючы ўвагу на тое, што яна была папярэднікам камуністычных ідэй. Такім чынам, помнік стаяў каля тэатра яшчэ 2 гады, да 1941 года. Калі Гродно занялі нямецкія войскі, то новая ўлада загадала прыбраць помнік. Па адной з версій, мясцовыя жыхары схавалі яго на каталіцкіх могілках. Паводле другой версіі, яго выкінулі ў гараднічанку. Як вы думаеце, праўда гэта? Напішыце свае думкі ў каментарах. Праўда ці не, але помнік ацалеў падчас Другой сусветнай вайны, і ў 1949 годзе яго вярнулі пасля рэканструкцыі. Толькі усталявалі яго ў іншым месцы, на скрыжаванні вуліц Ажэшкі і Тэлеграфнай, дзе ён і знаходзіцца па сённяшні дзень. Цікава, што ў 1960-е гады помнік Ажэшцы стаў месцам сустрэчы гродзенскіх хіпі, якія казалі «сустрэнемся каля мамачкі». Сёння гэты помнік самы стары ў горадзе і адна з самых папулярных турыстычных кропак у Гродні, разам з домам Элізы Ажэшкі. Дарэчы, хочаце цікавостку пра домік пісьменніцы? Першапачаткова ён размяшчаўся бліжэй да дарогі. У 1970-е гады яго разабралі, а за ім пабудавалі новы будынак. Вось, яго бачна на гэтым фотаздымку. Таму знос гістарычных будынкаў у Гродні і будаўніцтва на іх месцы псеўдагістарычных муляжоў – тэндэнцыя, якая набыла папулярнасць яшчэ ў савецкія часы. Калі вам спадабалася відэа, то стаўце падабайку і падпісвайцеся на наш канал. А больш цікавостак з гісторыі Гродна вы можаце даведацца на нашых старонках у Telegram і Instagram. Спасылкі пакінем у апісанні пад відэа.